все життя боязливим. Ти мой пан, Єзу Христе, ти дорога і правда, і вічне життя. Ти дорога і правда, і вічне життя. Навчи мене, Божа, приймать Твою милосердную волю і ніколи не нарекать на свою шматпрацовную долю. Ти мой пан, Єзу Христе, ти дорога і правда, і вічне життя. Ти дорога і правда, і вічне життя. Усіх, яких ти прийшов откупить своєю пречистою крив'єю, безкорисливой моцной любов'ю. Навчи мене, Божа, любить. Ти мой пан, Єзу Христе, ти дорога і правда, і вічне життя. Ти дорога і правда, і вічне життя. Наши планы и надеи были марными не раз, только Божья милосердность приведе до мети нас. Єзу, Тобі віру, змалку дён моїх. Єзу, Тобі віру, хоть свет кпить з таких. Я Твоя уласность, збав мене прошу, і в опеці чулай май мою душу. Я Твоя уласность, збав мене прошу, і в опеці чулай май мою душу. Віра в Божу милосердность дає впевненості нам, що за нами в часі смерті нашей прийде Єзус сам. Єзу, Тобі віру, змалку дён моїх. Єзу, Тобі віру, хоть свет кпить з таких. Я Твоя уласность, збав мене прошу, і в опеці чулай май мою душу.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. I z duchem Twoim. Збираємося у 27-му звичайну неділю на недільній Евхаристії. Хочемо почути Боже Слово, прийняти Ісуса до своїх серців, випрошуючи Його благословенства на це нове розпочати той день, щоб разом з ним тривати супольно у єдності. Щиро усіх вітаю на сьогоднішній Евхаристії. Захочу вас до супольного тривання на молитві. Я гэту найсвятейшую ахвяру святой мши складаю у інтенції померлого святой пам'яті Броніслава Яцукевича у 6-й місяць його смерті. Просимо для його Божую милосердність, життя вічне у Божому володарстві. На початку ви Богу представте так само свої просьби, молитви, з якими прийшли до Божого алтаря. Перепросим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведающую Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинками и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу святейшую Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi spokój ludziom dobrej woli. Chwalim Ciebie, błogosławiajem Ciebie, kłaniajem się Tobie, прославляем Ciebie. Дякуем Тобі, деля великой войны, Які береш на себе грехи світу, прийми молення наше, які сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, z Duchem Świętym uchwali Boga Ojca. Amen. Молимся. Усемогутний вічний Боже, Ти щодро даєш усім, хто Тебе просить, больш, чим вони заслуговують і жадають. Будь до нас милосердний і пробач нам грехи, які непокоять наше сумлення, а так само дай нам то, об чим просить Тебе мы не отваживаемся. Прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Amen.
Читание книги «Быття». «И сказал Пан Бог, недобро, каб чоловік быў адзін, ствару адпаведную яму дапамогу. Пан Бог учыніў з зямлі ўсіх звяроў палявых і ўсіх птушак нябесных і прывёў іх да Адама, каб убачыць, як ён назаве іх. І як Адам назваў кожную жывую істоту, такім і было яе імя. І назваў Адам імёнамі сваімі усякую жывёлу, птушак нябесных і усякіх звяроў палявых, але для чалавека не знайшлося адпаведнай яму дапамогі. Тады Пан Бог спаслаў на Адама глыбокі сон. І калі той заснуў, вынуў адно з рэбраў ягоных, а месца тое закрыў целам. Потым з рабра, узятага з Адама, збудаваў Пан Бог жанчыну і прывёў яе да Адама. І сказаў Адам: гэта косць ад касцей маіх і цела ад майго цела. Яна будзе названа жанчынай, бо ад мужчыны была ўзята. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і стануць яны адным целам». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан нас благословляє во всі дні життя. Пан нас благословляє во всі дні життя. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен праці рук своїх будеш споживать, будеш щасливий, добро тобі буде. Пан нас благословляє во всі дні життя. Жонка твоя, як уродливая виноградная лоза в стенах дому твоего. Сыны твои, як оливные паростки вокол стола твоего. Пан нас благословляє во всі дні життя. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону. І убачиш добробит Єрусалима во всі дні життя твоєго. Убачиш потомство синов своїх, спокой над Ізраїлем. Пан нас благословляє во всі дні життя. Читання послання до Габреяў. Браты, мы бачым Езуса, які быў мала меншы ад анёлаў, увенчаны славою і пашанаю, бо спазнаў смерць, каб з ласкі Божай за ўсіх пакаштаваць смерці. Бо належала, каб той, дзеля якога ўсё і праз якога ўсё, які прывёў да славы многіх сыноў, учыніў дасканалым праз цярпенне правадырам збаўлення іхняга. Бо і той, хто асвячае, і тыя, каго асвячаюць, усе ад адзінага. З гэтай прычыны ён не саромеецца называць іх братамі. Гэта Слова Божае. Богу не Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли мы любим один одного, то Бог живе у нас, и любовь Ягоная у нас досконалая. Аллилуйя, аллилуйя,
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Chwała Chwała Tobie, Tobie. У той час подошли фарисеї до Єсуса і, випробовуючи його, спиталися, чи дозволено мужу разводиться с жонкою. И он сказал ему отказ. Что наказал вам Моисей? И они сказали им, Моисей дозволил писать разводный лист и разводиться. А Иисус сказал ему отказ. Для жорсткості серця вашого я написав вам эту заповідь, бо на початку створення Бог створив їх мужчиною і жінкою. Тому покине мужчина батьку свого і мать свою, і злучиться со своєю жонкою, і будуть двоє одним тілом. Так що вони уже не двоє, але одно тіло. Тому тое, що Бог злучив, чоловік нехай не розлучає. У домі вучні знову спиталися у його про гэта, і він сказав їм, хто розведеться з жонкою своєю і ожениться з іншою, той чинить розпусту до чинення до її. І коли жонка розведеться з мужем своїм і вийде за іншого, чинить розпусту. І приносили до Ісуса дітей, щоб він докранувся до їх, вучні ж докарали їх. А Ісус, убачивши гэта, обурився і сказав їм, дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо таким належить владарство Божие. Сапраўды кажу вам, хто не прийме владарства Божого, як дитя, той не уводя у його. І обдимаючи їх, ускладав на їх руки і благословляв. Гэта слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Поважане у Христі, брати і сестри, сьогоднішнє недільне Слово Боже, напевно, так докладно ми її ведаємо. Правда, вже неоднойче, правда, і чули, і ведаємо, і приймаємо як за норму, правда, бо за тим Словом Божим в сьогоднішньому першому читанні у Євангелії, напевно, кожен згаджається і приймає як норму. Але так у житті не є, правда, що чоловік сьогоднішній сучасний не приймає це слово, правда, так, як воно є. Завжди шукаємо собі якісь оправдання. І так, на самої речі, як сьогодні у Євангелії Ісус каже, більшість сучасних людей мають цю затверділість серця, жорсткість серця. Трохи припомнім собі і ще раз усвідомим важність сім'ї, важність шлюбу у житті. Сьогоднішнє czytaniu присвячене temu ślubu, odnosin поміж мужчиною і жінкою і важності одинства у очах Бога. Вони особливо дотичаться таємниці шлюбної любові, яка з'являється покликанням до одинства і взаємної підтримки. У першому читанні чуємо, як Бог створяє жінку з ребри мужчини, що символізує їх огульне походження і непоривну сувязь. Мужчина признає жінку як кость от моих косток и плоть от моего тела, что подкресливое милованное одинство
і роўнасць паміж імі. Шлюб – гэта не проста сацыяльны інстытут, а глыбокія духоўныя і фізічныя адносіны, накіраваныя на падтрымку адзін аднаго. Гаворка ідзе не аб дапамозе толькі ў сэнсе служэння, а аб раўнапраўным партнёрстве, якое вядзе да агульнага развіцця і паўнаце жыцця. Другім чытаннем да габрэяў чуем гэтае пасланне да габрэяў звяртае нашу ўвагу на Езуса, які сваімі пакутамі і смерцю адкрыў шлях да выратавання. Езус, як правадыр нашага збаўлення, паказвае, што паўната яднае з Богам і з іншымі людзьмі, дасягаецца праз ахвяру і любоў. У шлюбе, як і ў жыцці Хрыста, сапраўднае адзінства заснавана не толькі на пачуццях, але і на гатоўнасці аддацца іншаму чалавеку да адрачэння і любові, якая пераўзыходзіць самого сябе. У Евангелі сёння Езус вядзе гэту гутарцы з фарысеямі, нагадвае пра Божую задуму ў адносінах да шлюбу. Такім чынам, што Бог злучыў, таго чалавек хай не падзяляе, што Бог злучыў, чалавек няхай не разлучае. Яго словы нам ясна паказваюць, што шлюб – гэта непарыўны саюз, які зыходзіць каранямі ў Божы план тварэння. Ён звяртае ўвагу на першапачатковую задуму Бога, які прадугледжваў адзінства мужчыны і жанчыны без магчымасці яго парушэння развода. І заўважме, як Езус кажа, жорсткасць сэрца людзей прыводзіць да паслаблення гэтага адзінства, але Божае жаданне застаецца нязменным. Шлюб павінен быць непарыўным, трывалым і заснаваным на любові. У заключэнні Езус кажа пра дзяцей, якіх прывялі да Яго. Дзеці сімвалізуюць чысціню сэрца і давер, якасці, якія таксама маюць вырашальнае значэнне ў шлюбе. Муж і жонка павінны глядзець адзін на аднаго з такой жа адкрытасцю і ўпэўненасцю, як дзіця глядзіць на сваіх бацькоў, а асабліва на матулю. Езус нагадвае, паважаны, што ў валадарства Божа ўваходзяць тыя, у каго сэрца, як у дзяцей, поўнае пакоры, прастаты і даверу. Сённяшнія чытанні вучаць нас чарговы раз, што шлюб – гэта не проста юрыдычны дагавор, а пакліканне. Пакліканне да глыбокага адзінства, любові і вернасці. Христос заклікае нас пераймаць Яго ахвярнай любові, гатовай ахвяраваць дзеля іншага чалавека. Шлюб – гэта месца, дзе мы можам рэалізаваць гэты ўзор любові, стаць адным целам.
падтрымліваць адзін аднаго і уступаць ва ўсё больш глыбокія адносіны з Богам. Напэўна, неаднойчы мы чулі і таксама ведаем аб гэтым. Але штосьці не так у нашым жыцці, у жыцці нашага грамадства, у жыцці сучаснага чалавека. Не падыходзім мы да гэтага адказна да Божых наказаў, Божага Слова. Але гэта Божае Слова ёсць, праўда, простым і ясным. Толькі трэба прыняць гэтае Божае Слова і адказна падыходзіць да выканання яго. Таксама і ў уласным жыцці, у жыцці сямейным, у жыцці, праўда, падыходзячы адказна да шлюбу, і павінны прыпамінаць аб гэтым маладому пакаленню, вучыць, даваць добры прыклад, асабліва тыя сем'і, якія пражываюць ужо 10, 15, 20, 50 гадоў сумеснага жыцця у шлюбе, у Божым благаславенстве, гаварыць, што гэта вельмі важна. Падкрэсліваць адказнасць свайго паклікання да сямейнага жыцця. Просім добрага Бога, каб нам благаславіў, каб мы былі адказнымі у выкананні Божага Слова ў жыцці, таксама ў сваім пакліканні. Няхай добры Бог нам у гэтым дапамагае і благаславіць, а Маці Божая намі апякуецца у нашым штодзённым жыцці. Амен. Вызнаем нашу веру адзінага Бога, Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, Ісуса Христа, Божага народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святла ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Отцу, праз якога ўсё дзеля нас, людзей, і для нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Праз Ісуса Христа, які праз сваю крыжовую ахвяру выслужыў нам годнасць дзяцей Божых, з даверам прадставім Яму нашыя малітвы. Молімся за святы каталіцкі касцёл, каб ён узрастаў у сведчанні еднасці і любові, да якіх паклікаў яго Езус Христос. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён даваў надзею пакрыўджаным і нёс святло веры усім людзям. Цябе просім. Молімся за дзяржаўных кіраўнікоў, каб яны умела праводзілі дзяржаўную палітыку дзеля дабрабыту усяго грамадства. Цябе просім. Молімся за сужэнствы нашай парафіі, за нашы сем'і, каб ахвяраваная ім сакраментальная ласка
узмацняла іх і спрыяла адказнаму выкананню сямейных абавязкаў. Цябе просім. Молімся за жанчын, якія хочуць забіць зачатае ў іх жыццё, каб вера і любоў дапамаглі ім супрацьстаяць гэтаму цяжкаму граху. Цябе просім. Молімся за памерлых з нашых сем'яў, з нашай супольнасці парафіяны, за памерлых, за якога складаем гэту найсвяцейшую ахвяру святой памяці Браніслава Яцкевіча ў 6-м месяцы яго смерці, каб праз малітву касцёла і нашу яны асягнулі жыццё вечнае ў Божым валадарстве. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб наш удзел у святой нядзельнай імшы з кожным разам прыносіў усё больш багаты плён. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты нам ніколі не адмаўляеш у сваёй дапамозе, учыні, каб мы заўсёды звярталіся да Цябе, як да нашага Айца, праз Хрыста Пана нашага. Уладарка і зямлі, і неба, да Цябе звяртаемся ў патрэбе. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія, праз ружані Тебе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія, Маці, Ты прийшла з адним жаданнем ратаваць людзей ад пакарання. У Цябе ратунку мы шукаем, праз ружанец літасці чакаем. Ружанцова Панна Марія. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийде. Прими ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Просим Тебе, Боже, прими установленную Тобой самим ахвяру, освяти нас про святые таємниці, у яких ми Тебе, Твои слуги, удельничаем. Исполни у нас святую справу откупления, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Паню і святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывём, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары Духа, праз якога Ты уваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таемніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутний,
Сапраўды Божа, Ты святой крыніца усялякай святосці. Таму у єдності з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. І Он, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрэшэнне, пра Браніслава і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над намі ўсімі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у єднасці з найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, яе абраннікам святым Юзефам, со святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі, Табе, Боже Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою,
czekali spełnienie szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и Владарство моц, и и моц. хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokoj покидаю вам, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twoją wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокой нам всем. вам. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоєм. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти Ty вийшов до weszł мене, але скажи только слово, і и буде будет оздоровлена оздоровлена душа моя. Де ж ти, Єсус, радость серця, наймилейший Збавитель, де жаданая потоля для души сутешитель. Дай мне духа покаяния от греху виратования. Де ж ти, мой найлепший Єзу, у Тобі порятунок. Прагну я Тебе душою, о жаданий Єзусе. Мне легчей покути зносить, як со мной Ты, Христусе. Без Тебе жить не жадаю, Тебе кличу, призываю, сподяюся на Тебе я, моя Ты надея. Вітай, Єзус, Збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, дай Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, Збавця світу, Ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине. Христе, дай Тебе руки взнесем свои,
Молимся. Усемогутny Боже, ученика по делу гэтым сакраменте, наталіў голад і прагу наших душаў, і учинив нас подобними до Христа, якого ми прийняли, який живе і владарить на веки вечные. Аминь. Перажываем сегодня 27-ю звычайную неделю. У понедельник, 30 вересня, святой отец Франтишек прыняў просьбу яго эксцэлленцыі біскупа Александра Кашкевича аб звальненні з пасады біскупа Гродзенскага і выхадзе на пенсію. Новым біскупам Гродзенскім святой отец Франтишек прызначыў яго эксцэлленцыю біскупа Владзіміра Гуляя, да гэтага часу біскупа коад'ютара нашай дыяцэзіі. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак 7 кастрычніка ўспамін Маці Божай Ружанцовай, парафіяльны адпуст у Солах у 12 гадзін, а ў Граўшышках у 17 гадзін. Сама гэты дзень папа Францішак абвясціў днём малітвы і посту у інтэнцыі міру ва ўсім свеце. Працягваецца ружанцовы месяц, запрашаем на ружанцовую малітву ў касцёл, у буднія дні пасля святой імшы раніцай і ўвечары, а ў нядзелю пасля святой імшы ў 10 гадзін. Ружанец для дзяцей кожную суботу ў 16 гадзін. Чацвер, як заўсёды, святая гадзіна, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту з 23 да поўначы. У суботу 12 кастрычніка у Барунах адпуст Маці Божай Суцяшальніцы засмучаных, а таксама ўрачыстая каранацыя цудатворнага абраза Маці Божай. Святкаванне распачнецца ў пятніцу ўвечары, пройдзе там малітоўнае чуванне. У 21:00 марыйны апель пасля працэсіі і ў 22:00 святая імша. А ў суботу урачыстая святая імша ў 12 гадзін, падчас якой адбудзецца каранацыя цудатворнага абраза Маці Божай Суцяшальніцы засмучаных. Ксёндз Павел, ксёндз Пробаш і Кусташ сардэчна запрашае ўсіх. Сапраўды пастарайцеся, дарагія браты і сёстры, знайсці час, каб прыняць удзел у гэтай вельмі важнай падзеі для ўсяго касцёла, і не толькі тут на Ашмяншчыне, для касцёла ў Беларусі. Калі хто не мае свайго транспарту, то можна даехаць будзе аўтобусам ад нашага касцёла. Запісацца можна ў парафіяльным кіоску, выезд будзе ў 10 гадзін. Набліжаецца лістапад, месяц памяці аб памерлых. Не забудзьце навесці парадак на нашых могілках. На выпамінкі запісваем у буднія дні за гадзіну да святой імшы, а таксама пасля святой імшы у канцы касцёла. Можна прынесці загадзя падрыхтаваную картку, але каб было зразумела, то просьба зрабіць гэта на камп'ютары. Таксама у парафіяльным кіоску можна набыць знічы. Інтэнцыя жывога ружанца, молімся аб еднасці, любові і супакою ў нашых сем'ях. Дзякуем за ахвяраванне на рамонт нашага касцёла і ўтрыманне парафіі. Са свайго боку абяцаем малітоўную памяць. Таксама паслухаем зварот ксяндза біскупа Александра. Шаноўныя браты ў Хрыстовым святарстве, паважаныя кансакраваныя асобы, умілаваныя ў Хрысце пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. З удзячнасцю Богу паведамляю, што святы айцец Францішак праз пасрэдніцтва апостальскай нунцыятуры ў Беларусі публічна абвясціў, што прыняў маю просьбу аб звальненні з пасады біскупа Гродзенскага і выхадзе на пенсію ў сувязі з дасягненнем 75-годдзя, згодна з канонам 401 Кодекса кананічнага права. Новым біскупам Гродзенскім святы айцец Францішак прызначыў яго эксцэленцыю біскупа Владзіміра Гуляя, да гэтага часу коад'ютара нашай дыяцэзіі. Заканчваючы сваё больш чым 33-гадовае пастырскае служэнне ў Гродзенскай дыяцэзіі, дзякую пану Богу за тое, што ў сваім провідзе вёў мяне ўвесь гэты час, шчодра адорваючы благаслаўленнем і ўсімі патрэбнымі ласкамі. Няхай будзе хвала Богу за ўсё дабро, якое праз маё служэнне атрымаў касцёл на Гродзеншчыне. Дзякую святому айцу Францішку, як яго папярэднікам на Петровым пасадзе, святому Яну Паўлу II і Бенедыкту XVI, за падтрымку, духоўную блізкасць і айцоўскі клопат, якія дадавалі мне сіл і адвагі
у складанасцях пастырскага служэння. Дзякуй святарам, кансакраваным асобам і ўсім вернікам дыяцэзіі за павагу і паслухмянасць, якія мне аказвалі, за прыязнае і руплівае супрацоўніцтва, а асабліва за дар малітвы, моц якой я адчуваў кожны дзень. Прашу прабачэння ва ўсіх, хто калісьці мог адчуць сябе пакрыўджаны маім словам, учынкам ці прынятым рашэннем. Запэўніваю, што прычыніць камусьці непрыемнасць ніколі не было маім намерам. Запэўніваю ўсіх, што буду падтрымліваць малітвай новага пастара Гродзенскай дыяцэзіі і ўсю супольнасць нашага мясцовага касцёла. Прашу ўсіх вернікаў дыяцэзіі атуліць малітвай і сыноўскай павагай яго эксцэленцыю біскупа Владзіміра і рупліва супрацоўнічаць з ім дзеля дабра касцёла на Гродзеншчыне. А таксама паведамляю, што ўрачысты інгрэс новага біскупа на Гродзенскую катэдру адбудзецца ў суботу 26 кастрычніка 2024 года ў 12 гадзін і сардэчна на яго запрашаю. З Христовым благаслаўленнем і памяццю ў малітве Александр Кашкевіч, біскуп эмерыт Гродзенскай дыяцэзіі. На мінулым тыдні адышлі вечнасць нашыя парафіяне. Феліцыя Савёнак, 96 гадоў, Юзеф Цюлькевіч, 85 год, Тацяна Завадская, 70 год і Сергей Берна, 36 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Наверым новы распачаты тыдзень Маці Божай Яснагурскай, памолімся за нашу парафію, асабліва аб еднасці, любові і супакоі ў нашых сем'ях. Памолімся аб дарах Духа Святога для біскупа Владзіміра ў кіраванні нашай дыяцэзіі, таксама аб Божым благаслаўленні для біскупа Александра. Таксама памолімся за настаўнікаў, выхавацеляў сёння ў іх прафесійнае свята, просячы аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках у гэтым нелёгкім пакліканні, у гэтай нелёгкай працы. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарчай моленням нашим, и до всякой злой воды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, у Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская. Молися за нас. Дзякуй всім за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. Жадаем всім добрага адпачынку сёння ў нядзельны вечар, таксама плённага тыдня працы. І на гэты тыдзень, які распачынаем, прымем Божае благаслаўленне. Pan z wami, И с Духом Твоим. niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог ума, и мы с Тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. До Бога кличем мы с Тобой, Magnificat, о Мария, Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с Тобою Ему честь тут отдаем.